Буслик, а ты гэта ўжо 6-й раз на дзень чихаеш. Не ведаю. Зато і я ведаю. О, у мяне ўсё зафіксавана ў гэтым нататніку. О, добрый вечер, сябры. Прывітанне ўсім. Топа, а на што ты записываешь усе мае чихі? Ну, не толькі твае. Я фіксую захворванне ўсіх нашых. О, дзядуля Дабрадзей, напрыклад, з пачатку года 3 разы хварэў, а Янка толькі 2. 1 раз моцна кашляла, а 1 раз зубы лячыла. А хто больш за ўсіх хварэў? Ну хто? Ты, Буслічак, і хварэў, бо аказаўся самым кволым сярод вядучых калыханкі. І што мне рабіць? Ой, Буслічак, ну, па-першае, не хныкаць. Усё можна выправіць. Як? З дапамогай загартоўкі. Але я не ведаю, з чаго пачынаць. Затое я ведаю. Стой тут і не круку адсюль. Я хутка вярнуся. Апчі! І на самой справе нешта я расчыхаўся. Ой, Буслічак, табе пашчасціла, малы. Ой, бо я стану тваім асабістым трэнерам. Па загартоўцы? Так. Здорова! А таз з вадой ты на што прыцягнуў? Глядзі, па маёй камандзе ты ускокваеш у таз і пачынаеш там плёскацца. А можа, не трэба? Яшчэ як трэба. Мяне слухайся, каб не хварэць болей. Але ж вода такая холодная. Ну, вядома. У тым і сэнс загартоўвання. Арганізм твой прызвычаецца да халоднага. І калі ты, напрыклад, прамочыш ногі ці змерзнеш, дык не захварэеш. Ну, давай, па маёй камандзе. 3, 4. Паспрабую. Не магу. Ой, ось баяка, прыйдзецца па-іншаму спрабаваць. Так, малы, залазь пад стол. Залазь. Ну, давай, і вочы заплюшчвай, давай. А ты? А я выверну на цябе таз з халоднай вадой. Але ж я мокры стану. Ой, ну што з таго? Рушнік ёсць, абсохнеш. Ну, не ведаю. Ну, што тут ведаць? Трэнер сказаў пад стол. Значыць, пад стол, калі хварэць болей не хочаш. Не хочу. Ну, што ты там? Ну, гатовы? Боюся. Ай, Буслічак, ну не бойся. Ты ж не ў палонку скачаш. А я толькі таз вады на цябе зараз выліваць пачну. 1, 2... Стоп. О, салют, Данік. Прывітанне ўсім. А што гэта вы робіце? А мяне тут топачка загартовая, каб я болей не хварэў. Холоднай вадой? А што? А то я, Бусік, усё чхае. Здарова. Будзе яшчэ болей чхаць, калі ты яго цэлым тазам холоднай вады абліеш. Чаму? А таму што загартоўвацца трэба з розумам і паступова. Як гэта? Ну, я б параіў загартоўванне пачынаць з ранішняй зарадкі і расы. З расы? Гэта як? Вельмі проста. Раніцай здымаеш абутак і басанож некалькі хвілін бегаеш па расе. Так проста? Так проста. А калі няма магчымасці па расе паскакаць, можна ножкі ў тазік з халоднай вадой апусціць, толькі ненадоўга, каб не захварэць. А аблівацца што, нельга? Чаму нельга? Можна, толькі не такой холоднай вадой, як у вас, а ледзь цёпленькай, і потым паступова тэмпературу яе памяншаць кожны дзень. Зразумелі? Зразумелі. Як добра, Данік, што ты ў час з'явіўся. Дзякуй табе. Бо калі б я Топу паслухаў і дазволіў яму на мяне таз з халоднай вадой выліць, захварэў яшчэ болей. Ну, прабач. Я ж як лепей хацеў. Апчі! Будь здоровы. Я поставлю.
Пастараюся. А завтра раніцай па расе і я пачну з табой, буслічак, бегаць. Вось гэта будзе правільнае загартоўванне. І яшчэ я магу прапанаваць вам адзін сродак загартоўвання, які вам вельмі спадабаецца. І гэта мороженое. Мороженое! Яно самае. Ім можна горлачка загартоўваць. Ух ты, здорово! Тады я сёння ж пачну загартоўвацца. У нас у халадзільніку ёсць некалькі порцый. З'ем адразу ўсе. І я з тобой. Не, так нельга. Трэба, каб спачатку твой чих прайшоў. Данік, скажы. Скажу, што і ты, Топа, не зможаш з'есці столькі мороженага. Чаму не змагу? Яшчэ як змагу, вось убачыце. А яшчэ ўбачым, што тваё горлачка замест загартоўкі забаліць. Чаму гэта? Ты ж сам нам сказаў, што мороженое добры сродак для загартоўвання. Запомніце, есці мороженое трэба маленькімі кавалачкамі, і кожны кавалачак спачатку трэба ў роціку трымаць. Каб мороженое там сагрэлася? Менавіта так, Буслік. Без праблем. Я буду так рабіць. Толькі зараз зганяю да халадзільніка. Топа, давай ты гэта зробіш заўтра і возьмеш одну порцыю мороженага. Дамовіліся? Гэтак не цікава. Болей аднаго мороженага ў дзень дзеткам есці нельга. Так усе ўрачы раяць. Інакш ніякай загартоўкі не атрымаецца, а будзе толькі шкода. Ну, добра, угаварылі. Шкоды я сабе не жадаю. Ну, а зараз мульцік. Глядзім з задавальненнем. Ну і пасля мульціка што ўсе маленькія павінны рабіць? Ды ведаем. Тварыкі і лапкі мыем, зубкі чысцім. І ў ложачкі без усялякіх капрызаў бяжым. Добрай усім ночы і цікавых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.